дошак, прылады працы ў радочак, прадметы побыту, адзення. Тут рэчаў досыць на здзіўленне. Каб ведаць нашы карані, ты ў наш куточак зазірні. Пры ўваходзе ў хату нас сустракае печ. У сялянскай хаце яна займала важнае і пачэснае месца. Яна абагравала хату, у ёй варылі ежу, сушылі грыбы, пяклі хлеб. Верхняя частка печы, ляжанка, уяўляла сабой роўную пляцоўку. Яна служыла месцам адпачынку. Выкарыстоўвалася таксама для сушкі адзення, зерня, ягад, лекавых траў. Каля печы знаходзіўся качарэжнік. Тут стаяў печны інвентар: качарга, вілы, чакалад. Вілкі служылі для падхвату гаршкоў, чыгунаў, якія ўстаўлялі ў печ або вынималі з яе. Чыгун — кухонны гаршок, які выкарыстоўваўся для прыгатавання ежы. Насупраць печы быў бабін кут, дзе гаспадыня рыхтавала лісці. Тут стаялі стол і лава. Стол выконваў ролю своеасаблівага алтара, таму ставіліся да яго з павагай. Стол быў накрыты абрусам, які быў абавязковым атрыбутам і выконваў важную ролю ў афармленні інтэр'ера вясковай хаты. На стале магла стаяць газавая лямпа. Яна служыла для асвятлення памяшкання. У пасудзіну, напоўненую газай, апускалі кнот, які падпальвалі. Каб лямпа лепш асвятляла памяшканне, на яе накладалі спецыяльнае шкло. У наш час ложак здаецца настолькі звыклым прадметам, што не верыцца, што некалі людзі абыходзіліся без яго. Раней ложак быў сімвалам дастатку і знатнасці. Менавіта па ўбранню ложка меркавалі пра яго ўладальніка. На дзень ложак засцілалі посцілкай, клалі падушку з узорыстымі навалачкамі. У кожнай хаце былі ручнікі, сюрбэткі, накідкі, якія не толькі ўпрыгожвалі інтэр'ер хаты, але і выкарыстоўваліся ў беларускіх абрадах. І зімой калісьці ў вёсцы пралі ходнікі на кроснах з палосак каляровых, ну а часам з нітак новых. І такая прыгажосць у музеі нашым ёсць. Калаўрот — цудоўная машына. Ёсць кола, дык чаму яно без шыны? Але яно працуе не дарма, бо нітка на ім быццам цеціва. А нітка тая цягнецца з падзелямі, та што на грэбень лоўка так надзелі. Напраць жа, шпулька ёсць у калаўрота, складаная ў машыны той работа. Хоць і цяжка было нашым продкам, але не страцілі яны пачуцця прыгажосці. Звярніце, калі ласка, увагу, якую вопратку насілі сяляне. Усё рабілі сваімі рукамі. Немагчыма ўявіць жыццё селяніна без прадстаўленых у нашым кутку рэчаў. Вось, напрыклад, бойка. Раней у ёй білі масла. У кожным двары абжывалася цэлае сямейства кашоў. Стараны памочнік быў сыр, знакаміты, бо жалі ўручную тады яшчэ жыта. Там, дзе працавалі рупліва сярпы, складаліся потым укопы, снапы. Яшчэ ў нашым кутку ёсць прылады для апрацоўкі льну: прач, трапло, матавіла, чаўнок, качалкі. Наш музейны куток яшчэ зусім малады. Мы працягваем збіраць рэчы і дапаўняць наш куток новымі экспанатамі. Ад прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына. І пра яе мы можна шмат чаго расказаць. Мы запрашаем усіх тых, хто зацікавіўся, на экскурсію ў наш этнаграфічны куток спадчына. Тое нудное ягнят, влияние зона пастбищи, и крик вороненных громад на могилковых кладбищи. Живе з ёй думаіх сям'я,